Міхась калоў дровы, калоў лоўка, можна сказаць, прафесійна. Яго рукі рытмічна ўзнімаліся, і тапор апускаўся на кругляк, які гучна трэскаўся, і тады паветра напаўняў прыемны смаляны пах. Елкі шумелі, хістаючы лахматымі галовамі, быццам бы падбадзёрвалі: так, яго так, давай яшчэ разок. Гады жыцця на прыродзе, ў лесе, навучылі яго шмат якім сялянскім справам. Яго рукі, застаўшыся шляхетнымі, далікатнымі, за гады валодання зброі і цяжкой працы набылі моц кавальскага молата. Быццам гуляючы, ён раздзеліўся з вялікім сасновым кругляком і кінуў на калоду другі. Наколатыя дровы ляжалі вакол жаўтаватай духмянай горкай, і Летыцыя распораз насіла іх і складвала ў вялікую паленніцу. Ніхто яе не вымушаў, але ж так яна схацела сама. Яны дабраліся да лесавіковай вёскі ўжо пад раніцу, а ноч сапраўды была дужа цікавай, калі не сказаць, жудасна цікавай. Яны ляжалі знясіленыя на ложку. Першая ўзнялася яна. Стоячы перад вакном, за якім ужо густы прыцемак ахутаў лес, яна на хвілінку быццам бы аб нечым задумалася і знерухомела. Срэбны свет месяца скальзіў па яе белай скуры, і Міхась не мог адвесці яе вачэй. Яе цела было ідэальным, якім толькі можа быць юнае цела жанчыны, не спазнаўшы радасці і цяжара мацярынства. Стройныя доўгія ногі, тонкая талія, гладкія сцёгны ў свеце месяца выглядалі прызрачна белымі, зяючымі, як парліна. Густыя валасы, нібы чорная рака, сцякалі, не хаваючы яе манячых згібаў. Нахінуўшыся, яна падабрала вопратку, надзела пышную льняную спадніцу, заправіла ў яе тонкую светлую кашулю з сабранымі рукавамі. Міхась, нічога не кажучы, пільна глядзеў на яе. Яна памятала, што калі яны прыйшлі сюды, на ёй былі апранутыя сінія вузкія джинсы і валошкавага колеру мяккая байка, але ж гэта адзенне зараз некуды знікла, і на яго месцы апынулася зусім іншае, але ж яно ёй вельмі падабалася. Туды, куды мы пойдзем, не прымаюць у джинсах і байках. Міхась устаў з ложку, падышоў да яе ззаду, абняў за талію і асцярожна прыціснуў да сябе, нібы далікатную рэч. Ён нахіліў галаву, удыхаючы яе пах, і глыбока ўздыхнуў, убіраючы з сябе п'янячы водар. Яшчэ раз прыпаў да яе валасоў, правёў па іх тварам і склануўся ад жадання. Ён не мог болей трымаць сябе. Ён, хто прайшоў у жыцці праз такія выпрабаванні, што не сніліся ні аднаму з смяротных за апошнія 1000 гадоў, мабыць, з часоў Атлантыды. Колькі ўсяго было ў яго жыцці: каханне, страсць, забойства, інтрыгі. Доўгія гады забыцця, калі ён адрашыўся ад усяго, ды жыў чараўніком у глухім лесе, калі прошлае яго каханне апынулася деманскім наважэннем, то зараз ён упершыню ў жыцці адчуў, што такое сапраўднае, гарачае, зямное каханне, не деманская мара, не туман, не гібелі адчай, а тое каханне, што дае жыццё, нараджае яго і трымае сусвет. Ён п'янеў ад яе маладога цела, яе толькі што расцвіўшага кахання, якое для яе было першым сапраўдным вялікім пачуццём. Яго каханне было ўжо сталым, пачуццё вопытнага чалавека, мужчыны, які меў шмат жанчын, але ж зараз упершыню адчуў каханне вострае, як лязо, і пяшчотнае, як рука маці. Ён крануў губамі яе шыю, палажыўшы рукі на талію, і яна абмякла ў яго абдымках, адкінуўшыся яму на плячо, як кінуты на паветра шаўковы шарф. Яна запракінула галаву, і ён апусціўся ніжэй, туды, дзе паміж ключыцамі быстра пульсавала блакітная жылка. Хаціну ўжо амаль запоўніла цемра. Нейкім нутраным пачуццём Міхась разумеў, што ім нельга марудзіць. Нельга болей тут заставацца. Нешта рушылася, яго чары болей не дзейнічалі, яны болей не баранілі іх ад наступу цемры. Тут было ўжо так жа злавесна, як і ў глухім лесе, і ён нібыта наяўна адчуваў драпежныя класы не зубоў, ды подых нейкага вялікага звера, набліжаючыхася да іх праз нетрае. Паступова ён губляў свой чараўніцкі дар, але ж на яго месца прыходзіла нешта іншае, нейкая другая моц, якая ён адчуваў, калі ён атрымае яе поўнасцю, будзе многа мацней за любое чараўніцтва, ваўхаўство ці ведзьмаўство. Ён адчуваў гэтую моц, як нейкае глыбокае ўнутранае святло. Пламень, што разгараўся, неўтамаваны, у цёмнай бездані яго сэрца. Дарэчы, ён яшчэ храніў сваю тайну і разумеў, хто ён. Разумеў і баяўся сам сябе.
Калі ён валодаў летыцыяй, тая бура, што паднялася ў яго целе і душы, амаль што знесла яго, бросіўшы ў такую чорную бездань, што ён ледзьве затрымаўся на краю рэальнасці. Яе белае цела, у котором пульсавала гарачая алая кроў, яе прарывістае дыханне, адчай страсці, з якім яна яму аддавалася, тараха, што не зрабілі яго тым, кім ён быў, драпежным зверам, бязлітасным забойцай, на руках якога запеклася кроў дзясяткаў, ці не сотняў жывых істот. Ён не лічыў, ён проста забіваў. Забіваў на поле бойкі, забіваў па загаду сваіх гаспадароў-магнатаў, забіваў як чараўнік, і яго продкі таксама забівалі. Такое было жыццё. Падчас яму казалася, што ён проста тоне ў акіяне крыві, якая ўжо дасягае яго горла, і тады ён горача маліўся. То яго не чулі. І вось, здаецца, пачулі, але ж гэта было яшчэ нешта. Яго драпежная прырода, калі звярыны рык быў гатовы вырвацца з яго горла, а мышцы наліваліся стальной нечалавечай моцай, і тады страсць, якую ён адчуваў, усільвалася ў разы, усільвалася, каб пераўтварыцца ў сваю процілегласць, самой смерць. І тады ён бачыў перад сабой рагочучы твар Мары з вустамі запечёнымі крывёю, з гарачымі вачыма, у якіх ён бачыў полымя пекла. Але ж яго сэрца прагла кахання заўсёды. Ён ніколі не аскрыўдзіў ні жанчыну, ні дзіця, ні старога, на якіх руках няма невіннай крыві, тыя, каго ён забіваў, самі праглі забойства. Ён жа прагнуў кахання, вялікага, як жыццё, якое бы пераўтварыла яго і ачысціла. Здаецца, ён атрымаў яго. Стоячы ў цёмнай хаціне і захінаючы летыцу ад усяго свету і самой цемры, ён нібыта скамянеў. Замёр, як жывая статуя, застыўшы ў апошнім напружанні сілаў. Ён нікому не аддасць яе. Калі яны заб'юць іх, то разам. Альбо лепей ён сам, і Міхась склануўся ад гэтыя думкі. «Нам трэба ісці», — шапнуў ён ей на вуха, і намаганнем волі адарваўся ад яе, ледзь не застагнаўшы. Узяўшыся за рукі, яны выйшлі з хаціны і крочылі па дарозе ў бок ад яловага лесу, туды, дзе праз курганы іх чакаў стары хвойны бор, які быў бачны далёка за парослымі палявой травой пагоркамі. Дзяўчыну ў сярэднявечным льняным адзенні і скураных ботах і высокі цёмны мужчына ў светлай кашулі і скураной куртцы, безаружны, але ж небяспечны.